Што б сказаў Янка Купала, убачыўшы, у што ператвораны тэатр ягонага імя, галоўная драматычная пляцоўка краіны. Пяць гадоў таму бальшыня актораў і тагачасны дырэктар купалаўскага тэатру Павел Латушка падпісалі адкрыты зварот да сілавікоў, у якім заклікалі да неадкладнай адстаўкі і завядзення крымінальных справаў супраць тых, хто аддаваў злачынныя загады, і ўсіх службовых асобаў вінаватых ці тых, хто мае дачыненне да гэтых злачынстваў. Гаворка вось пра гэта. Да купалаўцаў прыязджаў тагачасны міністр культуры Юры Бондар, але размова яўна не клеілася. Вынікаў гэта не прынесла. Купалаўскі тэатр пайшоў у прастой. Усяго акторы і супрацоўнікі напісалі каля 80 заяваў аб звальненні. Але не ўсе. Прошу ренечку. Гэта Вольга Няфёдова, акторка тэатра, якая пасля тых драматычных падзеяў у тэатры сарвала джекпот. Дзеля гэтага давялося трошки попрацаваць акторкай. И вы взялись за этот автомат для того, чтобы показать всем: извините, я плачу, но вы молодец. Яе прызначылі мастацкай кіраўніцай купалаўскага тэатра, і яна паабяцала залатыя горы. Праз год яна нават урачыста заявіла, што ёй гэта удалося. У нас нету интриг в труппе, к большой радости каждого. Нам нечего делить. Ці не таму, што ў тэатры практычна нікога не засталося. Нехта сышоў сам, а іншых звольнілі. У жніўні і верасні 2020 года усе спектаклі ў Купалаўскім скасавалі. Не было каму граць. Новая адміністрацыя спрабавала ладзіць у будынку канцэрты аркестру Михаила Фінберга. На выступ, дарэчы, прыйшлі пару дзесяткаў гледачоў. Іншай спробай ажывіць сцэну тэатра былі бясплатныя канцэрты танцавальнага калектыву «Харошкі». Але мы паказалі вам акурат не той выступ. Так было раней на іншай сцэне, бо «Харошкі» гэта сапраўды бамбічны ансамбль. Але ў тыя дні на сцэне Купалаўскага тэатра было інакш. Аркестр і частка танцораў у выступе удзельнічаць адмовіліся. А прайшоў ён пад фанаграму. У тэатры абяшчалі некалькі кастынгаў, але не зусім паспяхова. Летам 22 года Няфёдова праводзіла 8-мы кастынг актораў у Купалаўскі тэатр за 2 гады. У верасні ў трупу залічылі амаль 20 актораў з Расіі. Гэта масквічка Наталья Шербакова, Ілля Галушкін з Саратава, абое пасля Гіціс. Але геаграфія была больш шырокая. Гэта Тула, Яраслаўль, Пенза. У сябе ў Расіі яны, зразумела, не вывучалі беларускую мову. Таму для іх у Купалаўскім ставяць плястычныя спектаклі без слоў. Гэта фрагмент спектаклю Данілы Філіповіча «Наш космас». Каб вы разумелі, мы не крытыкуем ані спектакляў, ані актораў. Мы паказваем, што адбываецца з тэатрам у выніку паводзін уладаў. Зрэшты, і праз год пасля прыходу расійскіх актораў сітуацыя паўтарылася. Няфёдова скардзілася, што ў тэатры ізноў не хапае актораў. І толькі ў 24 годзе адбылася першая беларускамоўная прэм'ера – камедыя Уладзіслава Галубка «Пісаравы імяніны», якую паставіў малады беларускі рэжысэр Павел Марыніч. Цяпер збольшага спектаклі ставяць па-беларуску. Праўда, выглядае, што генеральны дырэктар Нацыянальнага акадэмічнага тэатра Янкі Купалы Александр Шастакоў мову Купалы або не ведае, або чамусьці не хоча на ёй размаўляць. Надо просто прийти и посмотреть, потому что прикоснуться к национальной белорусской культуре и просто вечером отдохнуть. Летась у Купалаўскім паставілі «Дзядзечкаў сон» паводле Дастаеўскага. Здзівілася нават праўладная савецкая Беларусія, надрукаваўшы артыкул «Дастаевскі загаварил на беларускам». Праўда, гледачы не ў захапленні ад беларускай мовы ў выкананні актораў з Расіі. І чаго толькі не адбываецца ў нас?
Эта почварная жанчына Степанида Матвеевна зачаровала, загубила яго. Коли вы приехали ранее ответственного для отказу термину, сподівавшися новую матушку, то вы вельми помылились у разликах. Я тады право отмовлю вам, ці чуете гэта? Удячный. Удячный. Заўзятая тэатралка Алена на умовах ананімнасці апавядала свабодзе, што доўга не адважвалася пайсці ў Купалаўскі, бо было вельмі балюча. З яе улюбёных актораў там амаль нікога не засталося. Некая дачка прынесла квіткі на Рамео і Джульетту. Іх на працы раздаваў прафсаюз. Угаварыла маці пайсці ў тэатр. Нет! На вусных мне кладе пячатку, кахання, што мяжы не мела. Аншлягу не было. Траціна зале пуставала. Спачатку яна агул не разумела, чаму акторы так старанна выгаворваюць словы, ненатуральна прамаўляюць. Нібыта і правільна, але беларуская мова гучыць неяк неарганічна. Няма той лёгкасці, прыгажосці, хоць нібыта яны і стараліся. Але вушы рэзала, сказала Алена. Толькі пасля вяртання з тэатру дадому яны з дачкой палезлі ў інтэрнэт і даведаліся, што бальшыня актораў з правінцыйных расійскіх гарадоў, накшталт згаданых ужо Тулы, Пенза і Яраслаўлю. Галоўны тэатр краіны зарабляе і канцэртамі кавэраў расійскай папсы. 23 жніўня там адбыўся канцэрт «Танцы на шкле» з песнямі Дзімы Білана, Уладзіміра Праснякова і Дзіяны Арбенінай. А нядаўна ў Купалаўскім тэатры з'явілася новая паслуга – правядзенне цырымоніі ўзяцця шлюбу. Купаловский театр предлагает новую услугу – шикарнейшая церемония бракосочетания. Согласна. И сколько это стоит? А каштуе гэта ад 1000 до 1500 рублёў. Пасля звальнення з тэатру частка купалаўцаў вымушана была з'ехаць. Спачатку ва ўкраіну, а калі пачалася вайна, у Польшчу, Нямецчыну і іншыя краіны. У Польшчы акторы стварылі суполку «Вольныя купалаўцы». За 4 гады яны паставілі больш за дзясятак спектакляў, але дзейнічаць як сталы тэатр за мяжой цяжка. Для гэтага патрэбныя вялікія сродкі. У Купалаўскага ў Менску ёсць вялікія сродкі. Дарэчы, 27 жніўня пачатак новага сезону. На адкрыццё сезону там граюць паўлінку. Цана квіткоў ад 20 рублёў на балконе да 40 рублёў у партэры. Але аншлягу няма. Вольных квіткоў у продажы шмат.